У цэнтры кітайскай традыцыйнай медыцыны ўсё гатова да таго, каб прыняць першых пацыентаў. Установа, якая размясцілася ў дзіцячай паліклініцы па вуліцы Даватара ў Гродні, стане адзіным падобным профільным цэнтрам ва ўсёй рэспубліцы. Іголка ўколванне, масаж, лячэнне банькамі і прыпяканне – традыцыйныя метады, якія практыкуюць на ўсходзе стагоддзямі, стануць даступнымі і беларусам. Медыкі з Кітая, якія будуць працаваць у горадзе над Нёманам, адзначаюць перад пачаткам лячэння, асабліва важна мець дакладны дыягназ, таму што ўсе працэдуры накіраваны на ліквідаванне хваробы, а не на зняцце сімптомаў. Такім чынам плануецца цеснае ўзаемадзеянне замежных спецыялістаў з класічнай медыцынай. Да слова, ўжо вядома, што разам з двума медыкамі з Паднябеснай, а яны ўжо атрымалі ліцэнзіі на працу ў нашай краіне, у цэнтры будзе працаваць і беларускі ўрач, які прайшоў спецыяльнае навучанне. В настоящий момент приехали два доктора, которые будут оказывать эти услуги по китайской медицине в плане иглоукалывания, китайского массажа и остальных необходимых процедур, чтобы наши коллеги посмотрели, как работают наши коллеги из Китая, какие новые методики вносятся, что будет востребовано, что не очень. Может, мы что-то не знаем до конца, хотелось бы уточнить и так далее. То есть мы в плане это держим у себя.